Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень са студыі Еўрарадыё. І першай нашай госцяй будзе праваабаронца, сузаснавальніца праваабарончай арганізацыі Human Constanta Наста Лойка. Прывітанне, Наста. Добрый день. Ну, зразумела, якая асноўная тэма сённяшняга нашага, відаць, усяго эфірнага дня будзе, таму што сітуацыя на беларуска-польскай мяжы, яна толькі накаляецца з кожным днём, а па сёння такі нават з кожнай хвілінай. Таму уся ўвага найперш туды, тым не менш, я думаю, што і ў іншых накірунках паглядзім. Але, Наста, давайте ад самага пачатку вызначымся з тэрміналогіяй. Ось гэтыя людзі з пункту гледжання праваабаронцаў і асабіста вас як чалавека, які шмат працаваў ось з людзьмі у такой сітуацыі, якія трапілі. Ўсё ж такі, гэта хто? Таму што адны называюць іх мігрантамі, другія называюць іх нелегаламі. Трэція, ось сёння Лукашенко выступаў на этом чарговым сваім, сабіраўшы этих канстытуцыйную нейкую там камісію, ці як там гэты шабаш чарговы яго называецца. І ён канкрэтна усіх іх называў в арыгінале бежанцамі, уцікачамі. Так вось, хто гэта на ваш погляд? Тэрміналагічнае пытанне насамрэч не самае простае. Пачну з таго, што тэрмін мігранты, мігранткі гэта тэрмін шырокага вызначэння, ён у сябе ўключае тых, хто добраахвотна перамяшчаецца, і тых, хто вымушаны перамяшацца. Калі мы кажам пра тэрмін бежанства, то і тут ёсць розныя падыходы, розныя нарматыўныя акты, там у розных краінах трошкі па-рознаму гэтую сітуацыю рэгулююць, таму што ёсць бежанцы па факце, гэта тыя, які ўжо атрымалі прытулак, недзе міжнародную абарону, іх ёсць гэты, напрыклад, жэнеўскі пашпарт, які выдаецца ў развязе, тады это людзі з пэўным статусам, да? Але ўзнікае пытанне, там, як называць людзей, які ў працэдуры. Там ёсць добры тэрмін ангельскі пра asylum seekers, і няма такіх дастаткова добрых аналагаў на нашай мовах, чым мы маглі быць, то бок людзі в працэдуры. Ёсць яшчэ бежанцы па факце, ты, якія відавочна бегуць па нейкай прычыне, якой па міжнародным праве лічыцца дастатковай падставе прадстаўлення міжнароднай абароне, але яны знаходзяцца, напрыклад, в лагерах, там, ці не праходзяць эту працэдуру па розных прычынах, але па факце мы разумеем, што яны там па нейкіх прычынах бегуць. Мне падаецца, у гэтай сітуацыі з таго, колькі мы камунікавалі з людзьмі, там трошкі даследавалі краіны паходжання гэтых людзей, гэтую сітуацыю, я думаю, што іх можна называць транзітнымі бежанцамі, таму што сітуацыя збольшага падобная, там тое ж самае, што адбывалася з людзьмі з Чечні. І мы кажам у гэтым кантэксце, конечно, там пра першую бяспечную краіну. Па нашым меркаванні Беларусь недастаткова бяспечная краіна зараз для любых людзей, у тым ліку людзей замежнікаў і замежніц. В прынцыпе, і асабліва, калі гэта людзі з пэўным міграцыйным статусам, таму што працэдура бежанства ў Беларусі недастаткова празрыстая, няма эфектыўных правовых механізмаў абскарджання, і часам это могуць быць адвольныя палітычна матываваныя рашэнні, і мы ведаем вельмі шмат фактаў высадак людзей Украіны, дзе ім відавочна пагражае небяспека. Таму такой эфектыўнай абароны правоў гэтых людзей цяжка уявіць, але на той жа час я была бы вельмі рада, каб яны засталіся тут у Беларусі. Таму дакладна нельга называць нелегалы. Мы супраць гэтага вельмі доўга выступаем, і вялікі кавалак працы сыходзіць на тое, каб камунікаваць з медыя з асобнымі людзьмі публічнымі, у тым ліку, хто ўжывае гэты тэрмін. Справа ў тым, што сам гэты тэрмін, ён недакладны з юрыдычнай пазіцыі, і недакладны такой з гуманістычнай чалавечай пазіцыі, да? Таму што калі мы кажам, што хтосьці нелегалы, неважна па якіх прычынах, мы нібыта людзей выключаем з правовага поля, нібыта не даем магчымасці распаўсюджваць на іх нейкія нормы, ствараем нейкі стэрэатыпны вобраз, а з юрыдычнай пазіцыі людзі, якія, напрыклад, Беларусі, все гэтыя людзі знаходзяцца па легальных прычынах, умоўна, яны прыязджаюць па візах, нават калі іх візы пратэрмінаваны і іх пры гэтым не высылаюць, мы дакладна ведаем, дэ-факта лічыцца, што яны нічога не парушалі. І калі гэтыя людзі нават у абыход афіцыйна памежнага пункта перайдуць недзе мяжу і звернуцца за міжнароднай абаронай, то лічыцца, што яны нічога не парушалі і за іх няма ніякага пакарання, таму што міжнароднае права дазваляе як выключэнне в такіх выпадках, каб парушаць гэтыя нормы. Права на зварот па прытулак вышэй стаіць, чым любыя памежныя правілы. Такім чынам, калі вось глядзець відэа сённяшняе з беларуска-польскай мяжы,
то людзі, якія зламалі плот, сілай прорваліся там на тэрыторыю, фактычна, ну, на польскую тэрыторыю яшчэ не дайшлі, але фактычна вось так вось, ну, нейкім, я не ведаю, гвалтоўным чынам спрабуюць прайсці на іншую тэрыторыю. Нават у гэтай сітуацыі з пункту гледжання праваабаронцаў Human Константа іх нельга казаць, што яны нелегалы, бо нелегальна праходзяць, трапляюць, спрабуюць трапіць на тэрыторыю іншай дзяржавы. Это з пазіцыі міжнароднага права правоў чалавека, это не толькі маё меркаванне, пра гэта вельмі шмат артыкулаў. У CNN ёсць вельмі добры разбор, напрыклад, чаму нельга ніякіх абставінах гэты тэрмін у прынцыпе ўжываць, то бок мы выступаем супраць самого тэрміна. Неважна, што людзі пры гэтым робяць, як на сябе паводзяць, да, як там ёсць вельмі шмат пра гэта падыход. А любыя такія падзеі, я разумею, што часта цяжка в этой позиции мы нібыта пачынаем там абарончую пазіцыю тлумачыць, але любые падзеі трэба разглядаць у кантэксце. Да, я не думаю, што людзі просто так спецыяльна праехалі там 1000 кіламетраў сюды, каб пайсці ламаць забор. Да, яўна ёсць вельмі шмат абставінаў, вельмі шмат прычын, чаму гэта адбываецца і адкуль ўзялись прадметы, которыми это ламаць. Там, да, як это людзі ўвогуле там апынуліся, чаму они пераходзяць праз афіцыйныя пункты пропуска. Это все пытанні, якія варта тлумачыць у любых такіх дзеяннях. Ну і ўсё ж таки вось усю гэтую сітуацыю з пункту гледжання праваабаронцаў, як вы разглядаеце, тому что, ну, шмат прэтэнзій, скажем так, да гэтых людзей, што маўляў, ледзь, ну, яны там не фінансуюць рэжым беларускі тым, што набываюць гэтыя так званыя туры, плацяць вялізныя грошы, прыязджаюць сюды і, ну, фактычна самі трапляюць у гэтую сітуацыю па сваёй віне. Тым больш, што глеючы на іх і на тое, што вот людзі маглі заплаціць такія грошы, яны, ну, не толькі не бедныя, ну, прынамсі адукаваныя, шмат хто з іх гаворыць па-англійску добра, ну, ведалі ж ужо, ладна, яшчэ першая хваля, а цяпер уже все чытаюць сацыяльныя сеткі, бачаць, якая сітуацыя складаецца, і ўсё адно едуць, ну, то есть самі вінаватыя. Ну, бачыце, тут ёсць вельмі шмат адразу стэрэатыпаў, якія ўсплываюць, якія трэба асобна тлумачыць, і я якраз хотела про это поговорить, чему мигрантофобная позиция в Беларуси, это мне зразумела, адкуль она бярэцца, і я могу паспрабаваць, может быть, нейкім чынам гэта патлумачыць, але тут вельмі шмат абставін дадаткова, якія трэба тлумачыць. Да? І калі пачнем з таго, што вот это тэзіс, што гэтыя людзі фінансуюць беларускі рэжым. Мне ўвогуле вельмі не падабаецца, што ўсю гэту сітуацыю доўгі час шмат якія медыа і людзі, ў прынцыпе, апісвалі з пазіцыі не чалавечай, што вот ёсць людзі, якія па нейкіх прычынах перамяшаюцца, патрапляюць у кепскія сітуацыі, і вось людзі, чалавечы аспект, наглядзім іх на людзей. Апісваецца вся гэта гісторыя, як там недзе выявілі кантрабанду цыгарэт. Ну вот такой же мовай абсалютна. То бок людзей апісваюць як прадметы, людзям не даюць голас, вельмі рэдка беруць іх камент, да, вельмі рэдка запытваюць іх меркаванне, вельмі рэдка даследуюць канкрэтныя іх асабістыя лёсы і прычыны, чаму так апынулася. Да? І тут мы кажам ужо іншы падыход. Я разумею, што вельмі цяжка псіхалагічна прыняць, што вось там людзі на мяжы галадаюць, замерзаюць, там у небяспечнай сітуацыі знаходзяцца, і што ў тым ліку мы часткова гэта вінаваты, да? Таму што там не ведаю, ці вінаваты мы ў тым, што Беларусь ёсць палітвязні. Ну вось калі на сябе браць частку нейкай віны, то это такая ж сітуацыя. Ёсць умоўна злонамераныя ўлады, якія нейкім чынам выкарыстоўваюць людзей, жывых людзей, як пушачнае мяса. І ў гэтым бачу асноўную праблему. Все астатнія тэзісы пра то, што колькі грошы, каму яны заплацілі, як яны даехалі, гэта спроба сысці ад галоўнай праблемы. Да? Галоўная праблема в тым, што ёсць хтосьці, хто арганізаваў всю гэту гісторыю. І тут мы вяртаемся да таго, чаму гэтыя людзі едуць. Да? Это таксама вельмі важнае пытанне, праз которого таксама заўжды раіла пачынаць. Ёсць вельмі шмат дакладаў, якія апісваюць сітуацыю, напрыклад, у курдскай тэрыторыі Іраку. Можна пачытаць, што там адбываецца, можна зразумець, якія там вялізныя пагрозы, да, наколькі там ёсць вялікая пагроза і з ісламскай дзяржавы, наколькі там пакутаваюць жанчыны в цэлым, асабліва жанчыны езідкі і дзяўчыны, которых забіраюць сексуальнае рабства, там эксплуатуюць увогуле за людзей не лічаць. Наколькі там шмат турыстычных атак, да, наколькі сістэма дыскрымінуюць людзей проста курдскага паходжання моўнага. Большасць людзей, дарэчы, з тых, з кім мы камунікавалі, а увогуле нават па-арабску не размаўляюць, а толькі на курманджы. І з гэтым вот была праблема з перакладчыкам, да, калі такі чалавечы фактор. Частка з іх, конечно, адукаваная, частка з іх там мае нейкія грошы. Большасць з іх просто прадалі всю сваю маёмасць, просто каб паспрабаваць вырвацца з гэтага небяспечнага дыскрымінацыйнага асяродку.
им было ўсё роўна каму плаціць, да? Ім же сказалі лёгкі шлях праз Беларусь нямецчыну. Ну как бы люди поверили, потому что звычайна это по сарафанным радыё распаўсюджваецца гэта інфармацыя. Там продалі все, передалі. Яны не ведаюць, як завуць прэзідэнта Беларусі, яны не ведаюць, якая сітуацыя ў Беларусі. Яны сюды прыехалі так на месцы, калі іх там некалькі разоў уже Польша ўштурхоўвала назад Беларусь, нейкі момант яны ўжо там пачынаюць разумець, што так іх выкарыстоўваюць, што сапраўды яны просто нейкі пешкі ў чыесьці гульні чужой, але гэта іх асабісты лёс. Так, как бы грошай уже няма, перспектывы незразумелыя, вяртацца небяспечна таксама незразумела. Пакуль прыязджае хоць адзін чалавек, ёсць хоць нейкая надзея, што і нам пашанцуе, мы сможам, і людзі таму гэтай сітуацыі застаюцца. Ну і тым больш вот зараз ёсць вось гэтая штука, што ім уже там паставілі візаў, ужо там все набылі, і, канешне, адмаўляцца ім, я думаю, не вельмі удала будзе, таму што ў людзей у гэтых вельмі шмат фактараў, якія іх адтуль выштурхоўваюць, вось гэты пуш-фактары знакамітай міграцыйнай тэрміналогіі, калі казаць. І пры гэтым ёсць вельмі шмат надзей, да, пакуль, праўда, ёсць хоць нейкія мінімальныя прыклады таго, што ў людзей штосьці атрымліваецца на мяжы, яны будуць спрабаваць проста ад адчаю. Да, ад адчаю, ад надзеі, это тое, што сапраўды вельмі моцна кіруе гэтымі людзьмі. Ну і іншы, і вот это вінавачанне, што яны там падзельнікі беларускага ўлада ў гэтым, это вельмі моцная, ну, памылка, правда, этим людзям ўсё роўна было каму плаціць, і хто іх перавязе, і іх задача зусім іншая мэта, как бы у іх няма такой мэты, а на іх навешваюць тое, што яны нават і побач не маглі думаць, і гэта асабіста для мяне вельмі крыўдна, што вось не ўлічваецца іх чалавечыя гісторыі. Ну, безумоўна, на мой погляд, таксама казаць вот пра фінансаванне рэжыма ў дадзеную выпадку, не, ну яно, канешне, ёсць, але людзі не ставілі сабе за мэту, а вот давай я поеду праз Беларусь, каб заадно яшчэ беларускі рэжым прафінансаваць. Вось, але ўсё ж таки, я не ведаю, просто мой каментар, я так думаю, что люди, якія вось ходзяць с айфонамі, ну, хай сабе і с андроідамі, але кожны пры тэлефоне перад тым, як выправіцца ў нейкую далёкае і, магчыма, не вельмі бяспечнае падарожжа, ну, логіка просто подказвае узяць і троху пагугліць не толькі маршрут і не толькі там паглядзець, якія фоткі Дрэздена, куды я потраплю, але сітуацыю у той краіне, праз якую мне прапануюць паехаць. Ну, але можа быть, гэта как бы... Я хочу просто нагадаць, ну, па-першае, там, да, про тэлефоны, про Android, яшчэ про вот это их матэрыяльнае, асобна хочу пракаментаваць, але перад гэтым скажу, што мы аслежвалі, напрыклад, статыстыку з траўня, колькі там, якіх краінах была інфармацыя, што на іх тэрыторыю патрапілі. Я нагадаю, што першы месяц в вялікіх групах людзей развяз. То бок гэта сапраўды было, і, адпаведна, пакуль ёсць магчымасць, была магчымасць патрапіць, яны этой магчымасцю карысталіся. Ну да, ужо мы гаварылі на эту тэму, што сапраўды аднаго сведчання там сваяка, што вось я тут у Мюнхене, ўсё атрымалася, брат вер мне, то дастаткова і 5 чалавек як мінімум купляецца на гэта, не слухае, што там яшчэ іншыя расказваюць пра гэтую сітуацыю, колькі мне атрымалася прайсці. Але давайте да сітуацыі у самой Беларусі і ў гэтым лагеры. Я ведаю, што Human Constanta ў свой час вельмі так шчыльна працавала у лагеры ці ўвогуле з тымі мігрантамі, чеченцамі, якія ось доўгі час жылі у тым же самым Брэсце, спрабуючы патрапіць у Польшчу афіцыйна, вось сядалі на цягнік, падыходзілі там да памежніка польскага, там і прасілі прытулку і гэтак далей. Вы з імі вельмі шмат супрацоўнічалі, вопыт маеце. І вось людзей з такім вопытам, іх, ну, лагічна было б адразу даць магчымасць і патрапіць да гэтых мігрантаў, каб неяк там ім дапамагчы у нечым, там разабрацца ў сітуацыі. Ці былі такія спробы з вашага боку і якія атрымалі адказы? Ну, я, па-першае, пачну з таго, што сітуацыі прынцыпова розныя, як я бачу, шмат па якіх параметрах. Першы параметр пра тое, што тыя людзі, які ехалі з Чечні праз Беларусь, у іх былі праблемы з польскага боку, паколькі іх не пускаў польскі бок, і былі праблемы з беларускага боку. Іх часам высылалі, затрымлівалі, і іх не было аховы, умоўна, з боку беларускіх уладаў.
у адрозненне ад тых людзей, які знаходзяцца зараз. Да, людзі, які знаходзяцца зараз Беларусі, яны арганізавана іх прыезд уладамі Беларусі. Улады Беларусі ігнаруюць пратэрмінаваныя візы, хаця раней за такое адразу высылалі. Ну і в прынцыпе зусім іншы падыход да іх, да, таму што на іх зарабляюць грошы, імі хочуць ціснуць на развяз, і таму как бы да іх ставіцца пэўна такім чынам. Другі момант это розніца в маштабах. І, канешне, калі мы ў берасці максімальна фіксавалі там да 3000 людзей адначасова, то зараз мы кажам, што Беларусі знаходіцца ў раёне 20 000 чалавек, тых, хто не змаглі патрапіць, ці каго там Польша выдаверла назад у памеры лічбаў. Хаця па маштабах міграцыйных нейкіх тэндэнцый бок і развязу гэта зусім невялічкі адсотак. Мы ведаем, што людзей з Беларусі толькі выехала ў развяз за апошні год больш за 500 000, таму как бы вот можна параўноўваць гэтыя лічбы, это часам карысна. Ну і канешне тады нам было прасцей працаваць праз тое, што у нас все ж таки была афіцыйная рэгістрацыя в нейкі момант, там не з самого пачатку может быть нашего знаходжання там, але з кастрычніка 2016 года мы уже былі зарэгістраваная установа. А зараз з канца кастрычніка мы ўжо ліквідаваны установу ў Беларусі і мы афіцыйна не можам ні з кім камунікаваць. А ў той жа час мы шмат з кім падтрымліваем сувязь, хто профільна гэтым займаецца. Там, напрыклад, мы з там же Чырвоным крыжом там даведваліся хаця б якая трэба дапамога гуманітарна, інфармацыйна, хаця б распаўсюджвалі, таму што ведаем, што ёсць вакол нас шмат аўдыторыі, якая можа спачувальна ставіцца да гэтых людзей і гатова будзе дапамагаць. Таму нам складаней зараз працаваць і тым не менш мы размаўляем з гэтымі людзьмі, да нас звяртаюцца шмат родных ад тых людзей, якія знікаюцца з вестак, таму што нейкія моманты там у людзей у лесах разряджаюцца тэлефоны, яны перастаюць выходзіць на сувязь, родныя за іх хвалююцца і там пачынаюць пісаць нам, напрыклад. Таму нейкая базавая інфармацыя пра гэтых людзей, пра іх месцазнаходжанне, пра нейкія тэндэнцыі нам вядома і адсюль, таму што нашы грамадскія прыёмныя працягваюць сваю працу, нягледзячы на ліквідацыю установу ў Беларусі. Наста, я ведаю выдатна, што фактычна усе вот такія незалежныя, недзяржаўныя, скажем так, праваабарончыя арганізацыі былі ліквідаваныя. Гэта тычыцца і Human Константа, і Вясны, і Хельсінскага камітэта, і шэрагу іншых не такіх гучных, можа быць, праваабарончых арганізацый. Тым не менш, зараз афіцыйныя дзяржмі там распаўсюджвалі фоткі, на якіх бачна, што там вось у лагер прыехаў прадстаўнік праваабарончай ці кіраўнік праваабарончай арганізацыі нейкай там, якой не было яшчэ некалькі месяцаў таму і якую азначальвае чалавек, які да праваабарончай дзейнасці не меў зусім недаўна яшчэ ніякага дачынення, а быў больш вядомы як нейкі там кіраўнік ці заснавальнік як ён там называў сябе, інфаспецназа, які займаўся выкрыццём гэтых каварных БЧБшнікаў і змагароў. Вот галоўная яго была роля. Якая роля вось гэтых такіх кадраў у лагеры бежанцаў? Што гэтым хочуць паказаць і каму? Да, наколькі памятна, называецца Цэнтр сістэмнай праваабароны, вельмі цікавая назва. Я хочу заўважыць, што беларускія ўлады даўно ўжо распрацавалі стратэгію стварэння гонга-арганізацый, якія намінальна некамерцыйна незалежныя, а па факце проста супрацоўнічаюць з дзяржавай і патрэбны для атрымання еўрапейскіх грантаў. Зараз іх роля, думаю, будзе пашырацца і павялічвацца, таму што зусім пустое поле таксама непрыгожа, а на міжнародным узроўні трэба фармальна паказваць, вось глядзіце, некалькі праваабарончых арганізацый у нас ёсць, што вы кажаце, што мы всех ліквідавалі, таму не выключаю, што яны будуць больш актыўна ствараць свае арганізацыі гонга. Я вельмі філасофскі да этого стаўлюся, калі яны будуць себя называць праваабарончымі, может быть, яны хаця б пачытаюць дэкларацыю правоў чалавека, і это уже не кепска, то бок я не думаю, што это будзе праблема, напрыклад, для нас у нейкай працы, да іх зразумела, што это намінальна, але наконт іх прысутнасці там, як і наконт прысутнасці шмат каго, там я разумею, што там частка прывозіць гуманітарную дапамогу, шталту того ж Чырвонага крыжа, а астатнія проста выконваюць сваю ролю ў ідэалагічнай вайне, таму што зараз жа асноўны наратыў, які бедныя бежанцы, там польскія ўлады кепскія, вось яны не пускаюць бежанцаў, і таму там дэпутаты прыязджаюць да іх, там Воскресенскі да іх прыязджаюць, прыязджаюць такія людзі, паказваюць, што мы пра іх клапоцімся, вось гуманітарную дапамогу прывозім. Зразумела, што это часовы наратыў, таму што яшчэ нядаўна, там, калі адматаць гэтыя ж тэлеграм-каналы, як яны негатыўна напісалі пра любых мігрантаў і мігрантак, і таму, канешне, это проста такая паказальная гульня, і это сама вельмі
спокойно до этого стаўлюся, яны спрабуюць просто свою роль играть, чакаць, што яны будуць регулярна ахоўваць. Хаця пры гэтым я хочу распавесці, што в гэтай сітуацыі можна выкарыстоўваць больш актыўна нейкія праваабарончыя механізмы, да которых вот мы не маем доступ. Да? Калі б я мела доступ да гэтых людзей, может быть, я ад імя кагосьці з іх подала скаргу на тэрміновыя меры в Европейский суд прав человека. Европейский суд прав человека пакуль што прыняў такую вельмі асцярожную пазіцыю па мінулых яшчэ сітуацыях з Польшай з Літвой. Яны параілі аказваць гуманітарную падтрымку для гэтых людзей, але нічога не сказалі про тое, што абавязаны там, напрыклад, прыняць іх, распачаць працэдуру міжнароднай абароны, то бок в этой частцы не пракаментаваў Европейский суд. Ну вось как бы я бы готова была больш прынцыповай пазіцыі дамагацца сумесна там з польскімі, з літоўскімі арганізацыямі, але ў нас няма вось такого дастаткова жывога доступу да людзей. Может быть, гэтыя людзі умеюць гэта таксама рабіць і смаглі бы зрабіць, хто ведае. Может быть, сітуацыя больш бы актыўна вырашылася, але пакуль вельмі цяжка сказаць. В целом, калі казаць про эту ситуацию, то она, конечно, в моем разумении павінна вырашацца некалькімі шляхамі. Там першы шлях ужо, які актыўна мы бачым, это тое, што абмяжоўваецца все каналы, па якіх людзі прыязджалі ў Беларусь, пачынаючы ад то, што былі закрыццё консульств у Іраку беларускіх, яны ўжо не атрымліваюць там так масава візы, там больш праз Турцыю это зараз адбываецца. Плюс абмяжоўваецца авіаспалучэнне з рознымі краінамі ці абмежаванне для людзей з пэўным грамадзянствам. Ёсць надзея, што зараз хаця б іх будзе менш прыязджаць, але ў нас вялікая задача, што рабіць з нейкімі тут. І тут я, напрыклад, буду рада любым людзям, любым арганізацыям, які будуць прывозіць гуманітарную дапамогу, таму што пакуль што там мы адзінае, што можам перадаваць толькі ім, каб яны прывозілі, паколькі нас не пускаюць, таму што людзі сапраўды не вінаватыя ў тым, што хтосьці выкарыстоўвае іх у палітычных мэтах і што в іх краіне паходжання настолькі кепска, што яны гатовы бегчы. Дарэчы, можа быць крыху у бок, але не зусім, скажем так. Вы некалькі разоў згадывалі чырвоны крыж, як ён там аказвае зараз дапамогу, як там бачыць нейкія там парушэнні, непарушэнні яшчэ яго боку. Я думаю, што вы таксама чыталі каменты розныя ў сацыяльных сетках, якія казалі: о, чырвоны крыж раптоўна нейкі зрок набыў, а вот калі з размовы ішла пра катаванні, здзекі над палітычнымі на Акрэсціна і ў іншых СІЗА, то чамусьці чырвоны крыж гэтага не бачыў. Так вось, як вы думаеце, ці ўсё ж такі не адцягвае гэта сітуацыя увагу ад нашых унутраных праблем, ад тое, з чым сутыкаюцца нашы суайчыннікі, сутыкаючыся выбачайцеся за тэўталогію, з рэпрэсіямі, катаваннямі, здзекамі і ўсім астатнім, ось тыя ж самыя суды і прысуды, якія і сёння былі там распачатыя і агучаныя. Ну, як дадатковы эфект, эта вся ситуация, конечно, можа скарыстацца, але ўсё ж таки асноўную мэту беларускіх уладаў у стварэнні гэтай сітуацыі я бачу зусім в іншым, да, што это відавочная спроба ціска на еўразвяз, тым, каб пачаць дыалог, адмяніць санкцыі, там іншыя рэчы, які відавочна не адбудуцца, гэты план праваліўся, зараз просто невядома, як выходзіць з гэтай сітуацыі ўсіх. Паралельна это мае эфекты з тым, што сапраўды перацягваецца ўвага, актывізуюцца пэўныя арганізацыі, на якіх там можна, может быть, палепшыць сабе імідж. Але трэба все ж таки вельмі чётка разумець, у якіх арганізацый, якія ёсць паўнамоцтвы. Калі міжнародная арганізацыя па міграцыі ёсць праграма па добраахвотным вяртанні, она можа толькі гэта. Она можа толькі прыняць людзей, аплаціць ім квіткі, дапамагчы ім павернуцца на радзіму. Калі правільна верхоўнага камісара па справах бежанца можа суправаджаць і дапамагаць людзям, якія звяртаюцца ў нас па прытулак, яны будуць гэта рабіць. Калі чырвоны крыж в сваёй кампетэнцыі можа аказваць гуманітарную дапамогу, яны аказваюць гуманітарную дапамогу. Не трэба патрабаваць ад іх немагчымага там і рэагаваць на тэму палітвязняў. У всех трошкі свая задача, і в межах гэтага яны робяць няхай так. Да? І это лепш, чым людзі бы, мало того, што былі б там пад вартай, так яшчэ і ім бы зусім нічога не перевозілі, гэта было б, мне падаецца, яшчэ горш. Скажите, вот на вашу позицию, маю на увазе праваабаронцаў, позицию уплывае неяк той факт, да прыкладу, что, скажем, літоўскія і польскія улады яшчэ на пачатку гэтага крызіса звярнуліся да вось гэтых турыстаў, якія прыбываюць у Беларусь, з такой інфармацыяй, што, маўляў, у Беларусі ёсць там ці ў іншых краінах ёсць нашыя консульствы. Звяртайцеся туды, не прыйцеся на мяжу і не спрабуйце так вот неяк пераскочыць праз калючы дрот. Можна афіцыйна, хай уже прыляцеўшы ў Беларусь, паспрабаваць вырашыць свае пытанні, але ніхто не ідзе фактычна туды.
вот гэта неяк мяняе ваше стаўленне да сітуацыі, не? Ну, дарэчы, пры дзень-ідзе я так і не бачыла афіцыйных запытаў бок літоўскага консульства спытаць сітуацыю. Я, на жаль, таксама не валодаю этой інфармацыяй, але мы ад пачатку з аднаго боку парадаваліся, што вось такую працэдуру прыдумалі, а з іншага боку мы крытыкавалі той бок, што нам падаецца это не вельмі эфектыўным механізмам, таму што людзі фармальна знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, умоўна Беларусі можа ў любы момант там выслаць ці куды-нибудь закінуць, прям фізічна з імі штосьці зрабіць, а яны там падаюць дакументы і чакаюць нейкіх вынікаў, плюс у іх не будзе эфектыўны механізм абскаржання пра суд, таму што ў Беларусі няма літоўскага суду, іх ніхто не прапусціць, каб гэта абскардзіць. Таму ёсць пытанне па правовой эфектыўнасці гэтай працэдуры, па-першае. Па-другое, больш упэўнена, што наўрад ці амбасада пры гэтым працэдуры зможа забяспечыць ім стандарты прадугледжанай працэдуры, напрыклад, перакладчыку, перакладчык дастатковай колькасці, псіхалагічную дапамогу, там юрыдычную дапамогу. Это тое, што павінна прысутнічаць падчас гэтай працэдуры абавязкова. Мы не можам знайсці перакладчыку, перакладчыцы, якія бы нас суправаджалі, і наўрад ці бы гэта в такім жа маштабе атрымалася там. Ну і плюс я больш упэўнена, што інфармацыю пра гэта профільныя супольнасці людзі нават не ведаюць. Ну і плюс, канешне, ёсць вельмі шмат яшчэ момантаў, якія тут можна разглядаць. Чаму вот шмат прэтэнзій да гэтых людзей? Там все бачылі кадры, калі там крычаць «No Poland, Germany». Да? Но как бы зноў жа это вырваюць в кантэксце і не зусім разумеюць, што у этих людей ёсць, вот сёння гучала, да, там хтосьці просто культурны код. Іх вырашваюць на тым, што хтосьці з родных калісьці з'ехалі в Нямецчыну, там добра жывуць, і для іх вот гэта мара пра Нямецчыну, это настолькі вот вялікая культурная частка, што нават калі мы тлумачым, што ёсць першая бяспечная краіна, дублінскія пагадненні, вы можете прасіць толькі ў бліжэйшых краінах. Ім проста цяжка гэта зразумець, таму што іх зусім іншая ўжо вбіта ў свядомасць яшчэ смаленства. Ну, это как бы одна частка проблемы, что кому он просит. И плюс как бы люди, які уже бывали в Польше, побачили той гвалт з польского боку, конечно, там вельмі цяжка прасіць гэтай прытулкі. Мне распавядалі мои сябры, якія былі ў лагерах бежанскіх там у Польше, там былі людзі з Афганістану, якіх затрымалі ўжо амаль пад мяжой з Нямецчынай. Они перебывали 4 месяца в закрытом лагере, и все равно они кажут, мы хотим Нямецчину, потому что нас так забивали польские там улады, что ну, нам не вельмі бяспечна, падаецца, што нам не вельмі бяспечна заставацца. Тут вельмі шмат гэтых складаных нюансаў, якія варта асобна разглядаць, а не ставіць там адразу нейкія стэрэатыпнымі. Працэдуры, пэўна, ёсць, але трэба яшчэ разумець, што і іншая прававая культура ў людзей, у іх недастатковая інфармацыя, недастатковае разуменне, там мы ведаем, як працуюць нормы права, і больш-менш ведае, якімі карыстацца. З імі трошкі з гэтым сэнсе складана, нават калі мы працавалі з мішчашні, было з гэтым сэнсе трошкі складанне, таму што грамадстве, дзе традыцыі граюць большую роль, там і нейкія мясцовыя аўтарытэты граюць большую роль, чым прапісаныя нормы права, вельмі цяжка тлумачыць усе гэтыя палажэнні. Добра, давайте тады да ўсё ж таки сённяшняй сітуацыі і вашага бачання выхаду з гэтай сітуацыі. Вот на ваш погляд, сёння вот мы бачым, як на кантрольна-прапускным пункце яны там ужо прайшлі праз беларускую агароджу стаяць перад польскай. Што на ваш погляд вот трэба было б, бо словы там мусяць ці павінны тут не падыходзяць, але трэба было ці варта было б зрабіць польскаму боку, на ваш погляд? Ну, мы в целом, калі эта ситуация там еще с 8 листопада почалася, мы приняли свою заяву, и мы там звертали увагу, конечно, звертались до беларускіх уладаў, в першую чергу, каб перасталі выкарыстоўваць людзей як інструмент ціску, але мы тут амаль бессільны, мы мало што можам зрабіць, і з іншага боку мы звертались до тых же польскіх уладаў з тым, што вот што мяне непакоіць шмат у гэтай гісторыі, в тым, што вот ёсць, напрыклад, нормы права, якія в такіх сітуацыях прапісваюць пэўныя працэдуры, як трэба рабіць. Што робіць там Польша, Літва, Латвія? Яны вводзяць военные положения и думают, что гэта абмяжоўвае дзеянне конвенции о статусе беженца. С моей позиции гэта не зусім так. Да? Калі до памежніка приходит человек и кажа, я звяртаюсь вас по оборону, по всех стандартах яны павінны этого человека пустить и начать разглядать эту ситуацию. Да? А у нас выглядало так, что там люди уже потрапили, их затрымалі, там не стали слухаць і выдварылі іх назад на тэрыторыю Беларусі. Конечно, все же кажут, там вот, пачнуць пускаць, іншыя приедуць, это будет бясконца. Как бы, да, праблема ёсць, але я уже казала, ідзе шмат захадаў на тое, каб новыя людзі не прыязджалі, а гэты людзі тыя, хто ўжо звяртаюцца па абарону там. І в маім разуменні, каб рэалізаваць паўнавартасць нормы права, іх, конечно, павінны пускаць і разглядаць індывідуальна ўсе іх запыты на міжнародную абарону. Слухайте, можа я нешта прапусціў, але я не чуў такога, што вот яны как бы звяртаюцца да палякаў, мы хочам там просім у вас там абароны, дайце нам права. Яны кажуць, прапусціце нас, мы ідём у Германію.
мы хочам Германію. Так што палякі в этой сітуацыі павінны зрабіць? Да іх па абарону не звяртаюцца. Кажуць вельмі, ну, тут два моманты. Па-першае, кажуць вельмі па-рознаму. Там ёсць відэо з польскага боку вельмі шмат, як людзі кажуць, мы звяртаемся па абарону, тут прямо у вас, как бы прыміце. І ёсць там гісторыі, калі польская арганізацыя ацалення знаходзіць прям этих людзей у лесе па геалакацыі, раздае ім прям бланкі на міжнародную абарону, яны прям даюць іх памежнікі, а памежнікі іх выкідваюць, людзей высылаюць. На той бок, на жаль, працэдура нават в такім выглядзе не заўжды працуе, просто таму, што ёсць свой падыход. А з іншага боку, калі людзі кажуць, там, мы хочам нямецчыну, так, ну я ўжо тлумачыла, іншы правы падыход, людзі не зусім разумеюць, і в маім разуменні дублінскія пагадненні супярэчаць у гэтым месцы з канвенцыяй о статусе бежанца, да? Калі людзі кажуць, дайце нам абарону, называюць нямецчыну, але пры гэтым, ну, как бы Евросоюз лічыцца тэрытарыяльна адзінай зараз краіны, бок яны павінны пачаць раздаць працэдуру там, дзе яны ёсць, а потым людзі ж могуць вырашаць, хочуць яны ехаць нямецчыну ці не хочуць. Але ну, з гэтым цяжка нешта зрабіць сапраўды, просто таму, што ну, не да гэтых людзей сапраўды няма доступу дастаткова тых же некамерцыйных арганізацый, і таму я не думаю, што ну, это можна дастаткова патлумачыць, таму што праблема ёсць, а вырашыць гэту праблему складана па розных прычынах, якія ўжо агучвала. А людзі вось прям зараз ёсць, якія просяць такой абароны. І ўсё ж такі, давайте вот паглядзім, польскі бок, ён выконвае свае законы сваёй дзяржавы, там закон об ахове мяжы, да прыкладу, ці парушае нейкія там міжнародныя нормы права? Ну, ты что же казала, что есть конвенция о статусе беженца, есть подобные там нормы и международного права, ну, в сенсе региональные развязовские, и польского права, и обмежевание у публичных менавіта гэтых норм права они не уводили. Как бы да, яны па этих спецыяльных сваіх нормах яны абмяжоўваюць колькасць людзей, які могуць прысутнічаць на гэтай тэрыторыі, могуць абмяжоўваць нейкія правы, але права на зварот міжнародную абарону это настолькі фундаментальнае права, якое нельга абмежаваць нейкім ваенным, ну, умоўна праз гэта назваць ваеннае становішча, гэта ж права абмежаваць. То бок, канешне, гэта выглядае трошкі абсурдна. Как бы зразумела, целарухі часам кажуць, што калі яны пачнуць пускаць, яны не будуць там прагнуцца пад патрабаванне Лукашенка, но яны таксама прыгінаюцца умоўна, яны паказваюць свой самы умоўна негатыўны твар, і праз гэта ну, таксама граюць медыйна, да, на тое, што там беларускім ладам ёсць пра што казаць. Мы бачылі прыклад там Літвы, якая пускала людзей, потым там атрымлівала іх не вельмі добрых умовах, там, і потым іх высылалі з абяцаннем там па 300 еўра, і людзі не разумелі, што гэта пазбаўляе іх магчымасці звяртацца па міжнародную абарону без адсутнасці новых падставаў вельмі доўга. То бок, сапраўды, я лічу, што парушэнне вельмі шмат з усіх бакоў, і ўзровень гвалту вельмі высокі з усіх бакоў, і якія бы не былі людзі, якія фразу бы яны не казалі, якіх не было іх коштах куртак і тэлефонаў, яны абсалютна не заслугоўваюць такого стаўлення да сябе. Ну да, бачыце, нягледзячы на тое, што вы ўжо гэтае пытанне абгаварылі, шмат хто ж з нашых каментатараў ўсё ж такі піша, што маўляў, так вось яны ж ужо у небяспечнай краіне апынуліся ў Беларусі, хай просяць тут палітычнага прытулку, жывуць тут. Вот, ну і плюс не падабаецца ж Лукашенку так вот этой вот беларускі народец, які яго так вот раптоўна разлюбіў, вот то новы народец прыязджае, стварайце умовы. Ну, я могу в целом, я уже давно не читаю комментарии, мне дастаткова балюча гэта читать, але, ну, да, я уже тлумачыла про это, что я думаю, я была вельмі рада, каб эти люди засталіся тут, хотя я разумею, что им было б так же складана і ко мне жыць в этих умовах глобального парушэння правоў чалавека, але гэта значна лепш усё роўна пакуль што, чым сітуацыя у курдскай частцы Іраку дакладна. Ну, у нас ёсць шмат агульнага з Іракам, там смертнае пакаранне, напрыклад, ці адсутнасць закона аб хатнім гвалце, але тым не менш усё роўна сітуацыя у нас трошки палепш, і я правда была бы радая, але зноў жа нам лишь падаецца, што это недастаткова ўсё роўна бяспечная тэрыторыя. І я в целом бы хотела патлумачыць такую, может быть, часам мігрантафобнае стаўленне да гэтых людзей в целом. Как бы, на жаль, калі разглядаць псіхалагічны аспект людзей, у нас ёсць усё роўна жывёльная частка, у нас ёсць такі рэптилоідны мозг, які аўтаматычна, ну, з недаверам, часам з агрэсіяй, часта са страхам успрымае любых непадобных людзей па знешнасці, па культуры, па мове, па рэлігіі. І ў людзей у Беларусі даўно ўжо не было такого досведу сутыкнення з такімі людзьмі. Мы бачылі, як гэта было з Берасці, мы там бачылі падобную рыторыку, вось праўда, просто нейкія аналогіі прывозіць можна каментары просто замест слова там Чечню на Ірак, і вот адзін в адзін просто каментары вельмі часта ўсплываюць, таму што людзі
баяцца і мне падабаюцца штосьці чужое, незразумела, не знала, што гэтым рабіць, і прасцей знайсці вот нейкую там нібыта факты ці абгрунтаванне, чаму как бы казаць, што яны кепскія, ці што яны самі вінаваты, ці ж так не павінна быць. І плюс у Беларусі няма нармальнага там узроўня грамадства, там культуры роўнасці, там талерантнасці альбо культуры міру, да, для того, каб пачаць глядзець шырэй, да, працаваць са сваім гэтым страхам на іншым факталагічным узроўні. І, канешне, таму я разумею, чаму столькі мігрантафобных пазіцый у нашых сілаў, на жаль, недастаткова, каб з гэтым всім працаваць, как па любой тэме звязанай з дыскрымінацыяй. І тут жа я хочу адзначыць, што вельмі вялікая роля адказнасць медыа ў гэтым всім пытанні, вельмі важна, як медыа падаюць всю гэтую сітуацыю, і нам вельмі шкада, што часта даводіцца камунікаваць з рэдакцыяй медыа, праз тое, што мы бачым вельмі некарэктную падачу інфармацыі, вельмі аднабаковую, нефакталагічную, якая наводзіць на стэрэатыпныя розныя думкі і яшчэ нібыта больш падыгрывае гэты мігрантафобныя настроі. То бок менш спачування выклікае, а больш выклікае вось такого недаверу, я бы сказала, в гэты бок, і з гэтым вельмі шкада. Хацелось бы займацца трошкі іншымі справамі. Згодны. Ну што ж, спадзяюся, што сітуацыя ўсё ж таки у выніку вырашыцца. Можна, канешне, там абвінавачваць гэтых людзей у чымсьці ці не абвінавачваць, але сітуацыя, умовы, у якіх яны апынуліся, яны безумоўна жахлівыя, як і жахліва тое, што іх выкарыстоўваюць на сваю карысць, і найперш выкарыстанне ідзе з аднаго боку. Вот даже пальцем показывать не буду, и так все добра разумеюць. Ну а с гэтымі фобіямі, я думаю, что мы будем змагацца сумеснымі намаганнямі. Праўда, думаю, что лепш это будзе рабіць пасля таго, як у самой Беларусі мы справімся з усімі праблемамі, рэпрэсіямі, катаваннямі, парушэннямі правоў чалавека і ўсім астатнім. Дзякуй вялікім. Наста Лойка, Зміцер Лукашук, і праз 20 хвілінаў у нашым эфіры ксёндз Вячеслаў Барок. Паглядзім на гэтую сітуацыю з пункту гледжання боскага, можа быць, ці яшчэ там якого-нибудь духоўнага. Ось. Ну і папярэджваю ўсім, а 16 па мінскім беларускім часе у нас у эфіры Сергей Чалы. Сустракайце, слухайце і глядзіце нас.